Галоўная мэта фестывалю – зрабіць дасягненні беларускай навукі больш даступнымі для моладзі, прыцягнуць таленавітых дзяцей да вырашэння тэхнічных задач. Так, падрастаючае пакаленне можа адкрыць у сябе цікавасць да фізікі, медыцыны або праграмавання. Папярэдняя падрыхтоўка не патрабавалася. Усе жадаючыя маглі удзельнічаць у лабараторных работах, вырашаць актуальныя задачы і атрымліваць новыя веды без бар'ераў. Я узнал много всего нового, узнал, как работают принципы программирования, узнал, как работает нейросеть, как правильно задавать ей промпт, узнал, как просто программировать игры с помощью нейросетей. Майстар-класы і конкурсы праводзяцца 2 дні. Яны дазваляюць кожнаму паспрабаваць свае сілы ў сучасным праграмаванні, роботатэхніцы або інжынірынгу. А не менш важнае знайсці новыя знаёмствы і пагутарыць з аднадумцамі з усёй краіны. Название STEAM фестиваль – это аббревиатура, состоящая из букв, которые означают Science – наука, Technology – технология и инженерия, а Art – художество, искусство, М – математика. Поэтому мы пытаемся каждый год объединить эти направления и приглашать именно лекторов, которые смогут доступно и наглядно детям рассказать каждый о своем направлении. STEAM-фестываль – не просто забаўляльнае мерапрыемства, а важны крок да фарміравання будучыні беларускай навукі. Яна залежыць ад тых маладых талентаў, якія ўжо сёння пачынаюць свой шлях у свеце ведаў і інавацый.